Александр Лукашенко накіраваўся ў вайсковую акадэмію і там нагаварыў вельмі шмат. І пра тое, што ягоныя сыны не хочуць быць прэзідэнтамі, і таксама пра сваё вайсковае званне распавёў і гаварыў пра перспектывы беларускага войска. Між іншага, пра тое, што трэба сябраваць з Расіяй, але таксама трэба пазіраць, калі гэта будзе канструктыўна, і ў бок НАТО, і там весці таксама дыялог. Но ўжо заўтра некаторыя будуць адзначаць свята абаронцаў Айчына. З намі на сувязі Мікола Статкевіч, палітык і падпалкоўнік запасу. Вітаю вас. Вітаю. Гаспадару Мікола, заўтра будзеце адзначаць свята абаронцаў Айчына? Свята абаронцаў Айчыны не, але калі хто са знаёмцаў таксама з афіцэраў зойдзе ў госці, то дзень савецкай арміі, у якой я праслужыў 18 год, мы там паграму 50 і вып'ем. Это для мяне маё асабістае прафесійнае свята. Хаця я маю шмат віншаванняў, асабліва ў аднакласніках, там ёсць такая паслуга, там всякія там падарункі, паштоўкі дасылаюць іх. Вельмі шмат з рознымі стужкамі, тым ліку расійскімі трыкалорамі, зялёна-чырвонымі, чырвонымі і гэтак далей. Але я проста разумею, што людзі хочуць падтрымаць, яны не думаюць і не ўглядаюцца ва ўсе гэтыя малюнкі. Проста людзі ачалавечваюць усе самыя нават беспадстаўныя, недарэчныя святы. Вось таксама цікавы момант. Аказалася, што Александр Лукашенко, як і вы, падпалкоўнік. Як гэта пачуваецеся цяпер у аднолькавым званні? Я думаю, для мяне ён маёр. Таму што, акрамя таго, нават калі ён сам сябе прызначыў падпалкоўнікам, то навошта ён цягае эту недарэчную, незразумелую форму? Гэта фуражка, я не ведаю, у афрыканскіх краінах ужо такіх не носяць. Гэта недарэчныя пагоны з гербамі. Што так блазам апранаецца ва ўсё гэта? Нармальна апрануў тады падпалкоўнічу, хай так нават, не маёрскую падпалкоўнічу форму, і нармальна будзе на гэтых вучэннях вайсковых, калі трэба форму апрануць. Што ж он тут у некага пацешнага блазна радзіцца? Незразумела мне это. А калі сур'ёзна, Александр Лукашенко гаворыць пра магчымасць канструктыўнага дыялогу з НАТО. Пра што? Спрабуе паказаць Расіі, што нам ёсць куды адступаць, што мы там, калі будзе крыўдзіць, то мы можам і туды адысці і гэтак далей. Хаця адступаць насамрэч няма куды, таму што Лукашенко свядома зрабіў беларускую дзяржаву філіяй расійскай. Ён не можа без расійскай дапамогі. Ён сам гэта зрабіў. І ён ператварае беларускую армію, войска беларускае, у філію расійскага, нават з гэтай датай. Бо людзі ў грамадстве могуць розныя святы па традыцыі святкаваць. Ты можаш зіма, дэпрэсіўны перыяд, людзям хочацца святаў. Ты можаш ёсць жаночае свята, дык ёсць мужчынскае, жанчыны павіншуюць мужчынам, каб яны не забылі 8 сакавіка павіншаваць. Але ёсць войска, і калі вы войска хочаце мець сапраўды войскам, здольным абараняць краіну па ўсім перыметрам, то што вы прывязваеце яго да чужой гісторыі, робіце яго ідэалагічна часткай расійскай арміі. Як, калі што, абараняць краіну, калі кры, можа, прыйдзецца з усходу? Вось такая гісторыя атрымоўваецца. Вось таксама цікавы момант. Намесніка начальніка беларускага генштаба ўзнагародзілі расійскім ордэнам сяброўства за ўзмацненне сяброўства і супрацы. Генералу-маёру Паўлу Муравейка ўзнагароду ўручыў расійскі амбасадар Міхаіл Бабіч. То бок, усё ж такі, калі глядзець на гэтую справу, то што атрымліваецца? У нас войска ўсё ж такі да каго належыць і кім кіруецца? Гэта расійская ці беларуская структура? Беларуская, яна ў тым сэнсе, што утрымоўваецца на беларускім на нашы грошы, з нашых падаткаў. Але па духу яно выгадавана чыста ў духу расійскім, савецкім нават. І ідэалагічна гэта частка расійскага войска. І будзе нават псіхалагічная праблема. А людзі ж не робаты. Калі раптам здарылася што-небудзь такое
самое страшное, так? И вот это вот типа головнокомандующий, то подполковник, то майор, то там, не веду, там, африканский, там, некий, там, кажется, генерал дае команду войскам, а люди, ну, психологично им тяжко будет себе зламать. Потому что нават калі яны захочуць выканаць гэты загад, як так, это ж браты, мы ж частка, мы ж тут сябры, я не кажу там про это всякие агентуры, про проникнение спецслужбаў, про подкуп, вот чисто вот звычайный офицер, як так, это ж, ну, шибка в мозгах, яны не здолеюць эффективно перастроиться у стислые термины, это придется, кажуть, ну, я не ведаю, або без бою, або шляхом великой крыві перебудовываться, бо страх смерти и забойства смерти твоего, кажуть, коллеги побач, сябра, яно, ну, дастаткова хутка лечыць тут ад ілюзіяў наконт братэрства. Але это зноў страшныя варыянты, спадзяюся, іх не будзе. А таксама ўзнікае пытанне прэстыжу беларускага войска. Незалежны вайсковы аглядальнік Александр Алесін разважае пра тое, чаму сённяшняя беларуская моладзь не хоча ісці ў войска і што з гэтым дзяржаве варта рабіць. Давайте паслухаем. Сейчас престиж воинской службы, особенно в глазах образованной молодежи, резко упал. Они считают, что то время, которое они потратят на службу в армии, они могли бы для образования потратить, для карьеры выстраивания. И поэтому считают время потраченным зря. Особенно это касается у тех, у кого высокий уровень интеллекта, образования и так далее. Поэтому, чтобы не терять этих людей, они часто как косят. Уезжают за границу из родной страны. Уезжает наш потенциал, уезжают деньги, которые положило все государство на их воспитание. Гораздо проще, ну, наряду с той работой, которой не любят заниматься, направить это в нужное для страны русло. Это и ведение, как говорится, информационной войны, кибернетической войны, разработка соответствующего программного обеспечения, для того, чтобы не просто сохранить этих людей, а сделать из них подготовленный резерв для ведения современной высокотехнологичной войны. Сам Александр Лукашенко сёння кажа, што вось гэтая IT-рота павінна прыносіць прыбыткі. Але ўзнікае таксама пытанне, ці вайсковая адзінка увогуле павінна займацца гаспадарчай дзейнасцю. І пра што тут Александр Лукашенко ізноў жа кажа, спадару Мікола? Ну, гэта, мабыць, яго палітруковская, з яго мінулага. Калі вайскоўцы там і бульбу там прыбіралі на палетках, калі яны там на уборачную там выязджалі і гэтак далей. Калі войска ў савецкія часы шырока выкарыстоўвалася як бясплатная працоўная сіла. І нават тут камандзіры вайсковых адзінак, яны вельмі часта разлічваліся, напрыклад, там вот за бетонную пліту, там вот салдаты павінны столькі-то адпрацаваць, там за цэглу, там яшчэ за што-небудзь. Вот гэта адгалоскі таго. Адна рота, па-першае, она абсалютна не робіць ніякае надвор'я, а по-другое, ну, гэта не іх справа. Усё ж таки у войска людзі павінны прыходзіць вучыцца бараніць радзіму. Вельмі важна, каб кожны здаровы грамадзянін Беларусі меў навыкі некія вайсковыя. Трэба ўжо думаць, як ім гэтыя навыкі даваць у войску, у выглядзе збораў, там, у вышэйшых навучальных установах ці дзе. Але вельмі важна такой невялікай краіне, як наша, мець рэзервы, мець вялікі мабілізацыйны рэзерв на крайнія выпадкі. А гэтая рота, гэта паказуха. Всё наше войска, яно ж адбітак грамадства. Вся гэта зноў жа паказуха, хамства, падман, карупцыя, зноў жа крымінальныя парадкі. Таму што, ну, калі выказываться докладной юридичной мовой, давать докладное вызначение, так, на мой погляд, ну, можно сказать, что краина захоплена организованной злочинной групповкой. И вот это ее понятие, мы бачим это нават от министров, и они проникают в темнику и войска. Одна эта рота, ну, это, даруйте, это так журналистам показать, как вот вы написали, ай-яй-яй. І на гэтым ставім кропку. Дзякую вам за гэтую размову. Мікола Статкевіч быў маім гаспадарства госцем. А таксама напярэдадні 23 лютага, як бы вы ацанілі сённяшні стан беларускага войска, ці яно ў нас баяздольнае, і як гэта паказваюць на парадах? Давайте разам паслухаем апытанне жыхароў Магілёву. Ничего особенного. Все хуже и хуже. Еда там только нормальная, кашка, макарончики. Мы можем только быть с кем-то,
наше войско может быть боездольным только в том выпадку, когда оно будет складать какую-то часть войска те России, те другой стороны. Как показывают по телевизору, я понимаю, что армия наша пошла, как говорится, вверх по-хорошему. Я так думаю, это мое мнение. Залежить от настрою нации, молодого поколения, боездольность войска белорусского. И когда я кажу, что вот я пойду служить, то мои студенты только за. Боездольность войска оцениваю на, коли по 10-бальной шкале, то баллов на 8. Потому что чомусь сярод нынешней молоді зовсім не престижно стало служить у войску. Я лічу, що ні, воно не боєздольне. Войско наше, тому що хлопці, які в армії служили, то, що вони розказували про службу в армії, то вони там займаються більш такими бытовыми справами, а не военными. Нормально, хорошая армия у нас. Вот. Верим.